Добрий день! Мене зовут Наталя Станкевич, я супрацовниця Гродзенського державного музею історії релігії. І сьогодні я розповіду вам про один з самих унікальних експонатів нашого музею – образ святого Ізідора. Святий Ізідор – це реальна історична особа. Він народився у кінці 11 століття у Мадриді, але після того, як город був захоплений арабами, Йон вимушений був переселитися у вёску разом зі своєю жінкою Марією і сином. Там Йон почав працювати парубком. Але святий Ізідор був вельми набожним, Йон шмат молився. Тому Аньол допомагав йому у гэтай справі, апрацовував землю падчас того, як святий Ізідор молився. Дадзений образ був створений у кінці 18 століття на беларускіх землях невядомым мастаком. На ім ми бачимо уклінченого святого со складеними на грудях руками, позірк якого накіраваний увесь. Гэта выява святого Ізідора. На другім плані – анёл, які апрацоўвае землю. Але ў чым унікальнасць гэтага образа? Святы Ізідор апрануты ў чорны доўгі каптан з дробнымі гузікамі. Гэта традыцыйнае адзенне беларускага селяніна. Яно было вельмі пашырана ў 18-19 стагоддзі. Пад рукой у святога Ізідора маерка, традыцыйны мужчынскі галаўны ўбор, беларускі. На нагах лапці, традыцыйны абутак мужчынскага селяніна. Справа сякера і барана, традыцыйныя прылады працы беларуса. На заднім фоне дзве драўляныя хаткі, такія, якія будаваліся ў беларускіх вёсках. З гэтага мы можам зрабіць вынік, што невядомы мастак ведаў падзеі жыцця святога Ізідора, але асэнсаваў іх згодна з мясцовымі беларускімі традыцыямі. Ён паказаў яго ў традыцыйным беларускім адзенні ў беларускай вёсачцы. Бачыць ён яго не мог, таму што мастак жыў у 18 стагоддзі, а Ізідор у 11. І інтэрнэта тады не было, каб паглядзець. Можна ўявіць, што ў мастака была вельмі добрая фантазія. Трэба адметіць, што дадзены абраз рэстаўраваў наш рэстаўратар Уладзімір Нікадзімавіч Кіслы, які, хачу адметіць, з'яўляецца лепшым рэстаўратарам Беларусі ў 2012 годзе. Менавіта дзякуючы яму абраз святога Ізідора сёння захоўваецца ў такім добрым стане. Штогод, 15 мая, адзначаецца Дзень памяці святога Ізідора. Сёння ён з'яўляецца не толькі ахоўнікам Мадрыда, але і апекуном земляробаў. Яму моляцца, калі просяць аб дажджы. На гэтым у мяне ўсё. Дзякую за ўвагу.